Беларускі калій і візіт даверанай асобы Макрона ў Менск. Дэталі размовы Лукашэнкі з прэзідэнтам Францыі. Тузін самалётаў за 2 дні на вайсковым аэрадроме ў Мачулішчах. Незвычайна актыўны рух. І выбух расійскага дрона ў Румыніі. Ёсць пацярпелыя. Гэта аб'ектыў Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне. У Менск прыедзе прадстаўнік Эммануэля Макрона. Пра гэта паведаміў Александр Лукашенко. Заява прагучала на палях саміту ЕАЭС у Астане. У адказ на пытанне журналісткі пра дэталі нядаўняй тэлефоннай размовы з прэзідэнтам Францыі. Это был такой дружеский, хороший, хоть длинный час 40 разговор. Вспоминали наши разговоры раньше и так далее. Ну, чтоб кто-то меня принуждал, заставлял, нет. Единственное, он меня попросил. Я говорю, слушай, ну мы с тобой разговариваем, это практически открытая связь. О чем мы можем с тобой поговорить? После Еревана в Москву ты не приехал, в Минск ты не приехал. О чем говорит? Он мне говорит, господин президент, вы можете принять мое доверенное лицо и с ним поговорить. Таксама паводле Лукашэнкі падчас размовы з Макроном абмяркоўвалася пытанне аднаўлення экспарту беларускага калію праз Літву. Маўляў, прэзідэнт Францыі запытаўся, ці можа паслабленне санкцыяў супраць беларускіх калійных кампаніяў нармалізаваць стасункі паміж Беларуссю і еўразвязам. На што Лукашенко ў сваю чаргу заявіў, рынкі ўжо пераарыентаваныя на Расею, а таму вострай патрэбы ў гэтым няма. Што ж да самога саміту ЕАЭС, яго слоганам мог бы стаць сказ «12 гадоў праз бар'еры». Менавіта столькі сёння Еўразійскаму саюзу. Але ў Астане высветлілася, што за гэты час партнёры так і не прыйшлі да свабоднага гандлю. Лукашенко абвінаваціў саюзнікаў у нежаданні інтэгравацца і выконваць дамоўленасці, а аднаго з іх нават не павіншаваў. Зміцер Смак. У Астане плюс 26, а за столом -1. Нікол Пашынян на саміт не прыехаў, але і чыноўнік армянскага ўраду, што заняў ягонае месца, наўрад ці пачуў штось прывабнае, каб раптам спыніць рух у еўрапейскі звяз і запалаць моцную любоўю да інтэграцыі вакол Масквы. Тым больш і тыя, хто гэтую любоў актыўна дэманструюць, не могуць праехаць праз бар'еры хаўруснікаў нават на трактары. Каждый закрылся так, что даже мышь не проскочит. Ставки утилизационных сборов скоро превысят стоимость самих машин. Я говорю про наш союз. Зачем мы это делаем? О каком союзе можно говорить? Але з днём ЕАЭС Лукашенко сваіх калегаў усё ж павіншаваў. Усіх, акрамя Пашыняна. Той напярэдадні адказаў на словы Лукашэнкі пра непатрэбнасць Арменіі аргументам, што не прывяжа сваёй краіны да аднаго саюзніка і трубаправоду. 2/3 беларускага экспарту прыпадаюць на Расею, а Лукашенко падштурхоўвае астатніх чальцоў ЕАЭС у залежнасць ад Масквы. Маўляў, вы недастаткова інтэгруецеся. І яны не рэагуюць, паколькі яны разумеюць, што сапраўды больш шчыльная інтэграцыя, пагражае суверэнітэтам, пагражае незалежнасці гэтых краінаў. Крыўдны намёк на беларускую залежнасць ад Масквы Лукашенко вырашыў кампенсаваць высокімі тэхналогіямі. 2 дні ў Астане ён нібы малітву паўтараў словы пра штучны інтэлект. Казаў, што ў Беларусі над гэтым працуюць ужо амаль 70 гадоў і што ён сам вывучаў інфарматыку. Але як толькі адрываўся ад паперы, пачынаў гаварыць адно і тое ж па коле, выклікаючы усмешкі слухачоў. Искусственный интеллект, я сегодня посмотрел еще раз, как он сам себя определяет, это область информатики. А искусственный интеллект, он сам себя определяет как отдел, область информатики. Так вот, это информатика, а часть этой информатики, повторяю, искусственный интеллект. Этот искусственный интеллект, который является частью информатики. Пра тое, што беларускія айцішнікі трапілі пад жорсткія рэпрэсіі пасля 2020-го, а потым мусілі пакідаць краіну пасля пачатку вайны ў 22-м, Лукашенко нічога не казаў. Аб'ёмы беларускага IT-сектара в абсалютных лічбах зменшыліся, і іхні ўклад
беларускага IT-сектора у валовый внутренний продукт Беларуси. Ну, есть такие имиджи Беларуси, стварился там за апошние десятигоддзя, что IT-сектор Беларуси даволі моцны, и он хочет по-ранейшаму продать. Такі психологічны феномен, калі ніхто в оточении Лукашенки не может ему сказать, что вось, ну, может, вот про гэтую тему вы, Александр Григорьевич, не говорите, может, вы тут не надто моцна разбираетесь. Ужо на палях саміту Лукашенко сустрэўся з віцэ-прэзідэнтам Кубы. Рауль Кастра прыехаць не змог, бо абвешчаны ў вышук. ЗША абвінавацілі яго ў забойстве амерыканскіх грамадзянаў. Готовы для Кубы сделать все, на что мы способны и что позволяет обстановка. Дарэчы, зрабіць усё для Венесуэлы абставіны не дазволілі, і пасля таго, як амерыканцы выцягнулі Мадура з ложкай і завезлі ў турму, менавіта Белы дом вырашае, колькі даць Кубе таннай венесуэльскай нафты, на якой трымалася эканоміка вострава. Праз цемру на вуліцах Гаваны гучаць новыя трампавы пагрозы. У Кубы праблемы. Адзін з нашых вялікіх караблёў падыдзе да берагу, і яны скажуць: «Вялікі вам дзякуй, мы здаёмся». Нават раней Куба гадамі не магла разлічыцца за беларускія аўтобусы. Яшчэ адзін з перспектыўных партнёраў ЕАЭС – Манголія. Лукашенко заклікаў выканаць усе дамоўленасці з гэтай азіяцкай дзяржавай, дзе з 3,5 мільёнаў жыхароў амаль мільён за рысаю беднасці. Зміцер Смак, Белсат. Ударных расійскіх груповак у Беларусі няма, нарошчвання войскаў на мяжы Беларусі і Украіны таксама пакуль не назіраецца. Аднак правакацыі ўсё роўна магчымыя. Пра гэта заявіў спікер памежнай службы Украіны Андрэй Демчанка. Паводле Демчанкі, Беларусь яшчэ з 2022 года трымае ў памежным рэгіёне абмежаваную колькасць падраздзяленняў, якія перыядычна зазнаюць ратацыю, але без колькасных зменаў. Затое больш небяспечныя працэсы адбываюцца ў глыбіні тэрыторыі Беларусі. Спасылаючыся на інфармацыю СБУ, Демчанка звяртае ўвагу на тое, што Пуцін цяпер актыўней цісне на Лукашэнку, каб уцягнуць таго ў вайну. Паводле спікера памежнай службы, украінскі бок фіксуе актыўнасць у выкарыстанні выведных дронаў, якія прылятаюць на тэрыторыю Украіны, менавіта з Беларусі. На вайсковым аэрадроме Мачулішчы, што пад Менскам, незвычайная авіяцыйная актыўнасць. Паводле крыніцаў Белсату, толькі цягам 27 і 28 траўня там чулі каля дзясятка палётаў летакоў. Раней паведамлялася пра перадыслакацыю Беларусь 2 расійскіх МіГ-31 у межах ядравых вучэнняў, што скончыліся 21 траўня. Улады цяперашнія палёты не тлумачаць, не паведамляюць пра авіяактыўнасць у Мачулішчах і украінскія моніторынгавыя каналы, якія займаюцца фіксацыяй узлётаў расійскай авіяцыі, у тым ліку і ў Беларусі. У Румыніі ў шматпавярховік трапіў расійскі дрон. Ад удару на 10-м паверсе пачаўся пажар. 2 асобаў пацярпелі, каля 70 жыхароў давялося эвакуяваць. Інцыдэнт адбыўся ў памежным з Украінай горадзе Галаці. Міністэрства замежных справаў Румыніі праінфармавала саюзнікаў і генсакратара НАТО пра абставіны здарэння і папрасіла паскорыць пастаўкі сродкаў процідзеяння беспілотнікам. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Выбух на даху дому прагрымеў уначы 29 траўня ў румынскім Галаці, насельніцтва якога складае амаль 300 000 чалавек. У выніку загарэлася кватэра на 10-м паверсе. Паводле медыкаў пацярпелі жанчына і 14гадовы падлетак. Абаіх шпіталізавалі. З папярэдняй інфармацыі на дах упаў беспілотнік «Герань-2» расійскай вытворчасці. Румынская Мінабароны паведаміла, што ў паветра ўздымалі 2 знішчальнікі F-16 і верталёт. Беспілотнік не спрабавалі збіць, бо ён быў занадта блізка да гарадской забудовы, і гэта магло прывесці да вялікіх разбурэнняў і, магчыма, ахвяраў. Я хочу вельмі выразна заявіць, што сітуацыя знаходзіцца пад кантролем. Мы не сутыкаемся з нападам на Румынію. Мы сутыкаемся з наступствамі канфлікту, які адбываецца ў непасрэднай блізкасці ад нашай мяжы. На жаль, з прамымі наступствамі для насельніцтва гэтага рэгіёну. Прэзідэнт Румыніі Никушор Дан заявіў, што ўзброеныя сілы дзейнічалі ў адпаведнасці з працэдурамі, прызначанымі для сітуацыі ў парушэння паветранай прасторы беспілотнікамі.
Беспрэцэдэнтны характар падзеі патрабуе рашучага, скаардынаванага і прапарцыйнага адказу на нацыянальным, саюзніцкім і міжнародным узроўнях. Я заяўляю з усёй рашучасцю, што поўная адказнасць за гэты інцыдэнт ляжыць на Расійскай Федэрацыі. Пасля інцыдэнту румынская МЗС выклікала расійскага амбасадара і апавясціла пра намер звярнуцца да саюзнікаў і ў Раду бяспекі ААН. Таксама вонкава-палітычнае ведомства краіны абвінаваціла Маскву ў эскалацыі і заклікала НАТО паскорыць перадачу Румыніі сродкаў СПА. Генеральны сакратар НАТО Марк Руте заявіў, што альянс падтрымлівае сталы кантакт з румынскім бокам і будзе ўзмацняць абарону ад дронаў. А кіраўніца Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен у сувязі з інцыдэнтам нагадала пра рыхтаванне 21-га пакету санкцыяў супраць Расіі. Агрэсіўная вайна Расіі перайшла яшчэ адну рысу. У выніку атакі расійскага беспілотніка ў густанаселеным раёне Румыніі пацярпелі мірныя жыхары. Мы выказваем поўную салідарнасць з Румыніяй і яе народам, працягваючы умацоўваць нашу бяспеку ўстрымлівання, асабліва на ўсходняй мяжы. Мы будзем і далей нарошчваць ціск на Расію. Да гэтага часу расійскія дроны ўжо неаднаразова падалі на тэрыторыю Румыніі. Але ўпершыню з пачатку поўнамаштабнай вайны ва ўкраіне беспілотнік трапіў у жылы дом у буйным горадзе краіны чальца НАТО. Выпадковасць ці правакацыя? Не думаю, что такой яркий пример нарушения правил войны был спровоцирован абсолютно по, не знаю, какому-то замыслу Кремля. Это больше про то, что Кремлю не очень интересно, что с этими дронами будет дальше, и они допускают, что могут быть жертвы и в других странах. Інцыдэнт з беспілотнікам у Галаці ўжо называюць новай небяспечнай мяжой гэтай вайны, калі яе наступствы ўсё часцей выходзяць за межы Украіны і Расіі. Тым часам Уладзімір Зеленскі заявіў, што Украіна гатова падтрымаць Румынію любым неабходным чынам. Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат. Беларусам сталі радзей выдаваць шэнгенскія візы. Гэткія высновы можна зрабіць са статыстыкі, якую апублікавала Еўракамісія. Летась нашыя суайчыннікі атрымалі 152 571 візу, што амаль на 5 тысячаў меней, чым годам раней. Пры гэтым лідаруе ў выдачы візаў Італія. Яна аформіла беларусам больш за 50 тысяч дакументаў і паказала самы нізкі ўзровень адмоваў. Усяго 0,4%. Скарацілася колькасць адмоваў і ў амбасадах Нямецчыны, Выгоршчыны і Францыі. Гэтыя краіны, а таксама Польшча, уваходзяць у топ-5 паводле колькасці візаў, выдадзеных беларусам. Найчасцей адмаўлялі ў Шэнгене Літва і Латвія. Улады разглядаюць 3 пляцоўкі на Гомельшчыне, Магілёўшчыне і Гарадзеншчыне пад будаванне ядравага могільніку. Такую выснову зрабілі журналісты Флагштоку пасля аналізу публічна даступных дакументаў беларускай арганізацыі ў справе абыходжання з радыеактыўнымі адкідамі. Ніякіх афіцыйных паведамленняў пра планы на якую-кольвек з гэтых лакацыяў пакуль не гучала. Астравецкая пляцоўка месціцца паміж маленькімі вёскамі Мяшляны і Авены каля Белаэс. Мсціслаўская паблізу буйной вёскі Ходасы і 2 маланаселеных Сычоўкі і Валоўнікаў. Хойніцкая пляцоўка месціцца каля вымерлай вёскі Новасёлкі. Пры гэтым недалёка працякае Прыпяць. Адлегласць да Хойнікаў 10 кіламетраў. Меркаваная плошча могільніку на схемах беларускай арганізацыі ў справе абыходжання з радыеактыўнымі адкідамі розная для ўсіх 3 лакацыяў ад паловы да 4 квадратных кіламетраў. На жыхара Магілёўскай вобласці, што стрэліў у свайго 15-гадовага сына, завялі крымінальную справу. Мужчыну абвінавачваюць у нанясенні цяжкога ці менш цяжкога цялеснага пашкоджання праз неасцярожнасць. Пра гэта паведамляе Генеральная пракуратура. Паводле ведамства, 24 траўня мужчына прыехаў на ферму ў Касцюковіцкім раёне біць свінню. Аднак замест жывёліны неасцярожна трапіў у жывот свайго сына, якога ўзяў з сабой. На шчасце, падлетак застаўся жывы, яго шпіталізавалі. У выніку медыкі дыягнаставалі ў хлопчыка пранікальнае агнястрэльнае раненне брушной паражніны.
Трактарны балет, перакрытыя вуліцы, феерверкі і канцэрт «Іванушак Інтэрнэшнл». Менскі трактарны завод з помпаю адзначае 80-годдзе. Аднак ці можа дазволіць сабе такі размах адзін з флагманаў айчыннай прамысловасці? Даўгі, праблемы з экспартам, невыкананне плану – гэта толькі некаторыя праблемы МТЗ. Ян Федарович працягне. Менскі трактарны завод святкуе 80-годдзе з дня заснавання. 3 дні ў сталіцы праходзяць разнастайныя ўрачыстасці. Рух на некаторых вуліцах абмежаваны. Сярод іншага побач з будынкам заводу выступаюць музычныя гурты, ды танчаць трактары. МТЗ – адно з найбуйнейшых прадпрыемстваў Беларусі, на якім працуюць болей за 15 000 асобаў. Ужо некалькі гадоў Белстат не дае статыстыкі пра экспарт беларускіх прадпрыемстваў, няма лічбаў і наконт продажаў трактароў МТЗ. Тым не менш, некаторыя прыкметы сведчаць, што з гэтым паказнікам не ўсё добра. Паводле Белполу, летась у лістападзе Міністэрства прамысловасці наракала, што менскі трактарны не выконвае ключавых параметраў у экспарце, рэнтабельнасці продажаў і інвестыцыях у асноўны капітал. Гендырэктару Сергею Аўраменку спачатку абвясцілі вымову, а пасля звольнілі. Нягледзячы на тое, што яно маюць пазіцыі на расійскім рынку, але яны прадаюць вельмі старыя мадэлі, і гэта не дазваляе прадпрыемству рухацца наперад. У прадпрыемства, нават калі ёсць нейкі прыбытак, то зусім няма грошай на развіццё, на ўкладанне ў новыя тэхналогіі. Таму гэта вось такі прыклад, як Лукашенко змарнаваў прадпрыемства, і сёння яно, канешне, знаходзіцца ў вельмі цяжкім стане. Новаму кіраўніку заводу Тарасу Мурогу Лукашенко ўжо даваў парады, як прадаваць трактары. Займитесь качеством, произведите супертрактор, который лучший мира, и чуть-чуть дороже его продадите. А 1 траўня МТЗ паказаў Лукашенку новы трактар «Беларус 5425» з кітайскім рухавіком. Яго называюць самым магутным трактарам у класічнай кампаноўцы. Цяпер вядуцца выпрабаванні. Что ты можешь сказать, в первом приближении? Над чем тут поработать? Как говорится, руки еще надо приложить, что-то настроить, а так трактор неплохой, мощный. Хорош. Стварэнне сапраўднага свайго трактара – гэта некалькі мільярдаў долараў, якіх няма ні ў дзяржаўным бюджэце, няма іх і ў трактарным завод. Таму гэта мара, якая ніколі не здзейсніцца, і тое, што зрабілі інжынеры на трактарным заводзе, яны, конечно, зрабілі некую кампіляцыю з чужых запчастак, і яна, конечно, заўжды будзе дрэнная і будзе больш даражэйшай, чым арыгінальныя, напрыклад, кітайскія трактары. Пакуль на МТЗ займаюцца новым трактарам, прадстаўнікі заводу адбіваюцца ад прэтэнзіяў расійскіх партнёраў. За апошні год магнітагорскі метызна-калібровачны завод тройчы звяртаўся ў суд праз пазыкі менскага прадпрыемства. Паводле 2 ужо разгледжаных у Расіі справах МТЗ абавязалі выплаціць расейцам сумы ў эквіваленце большым за 2 мільёны рублёў. Ян Федарович, Белсат. Салідарнасць у дзеянні. 30 000 еўраў на лячэнне і рэабілітацыю Александра Міленкевіча пасля цяжкай аперацыі ўдалося сабраць усяго за 3 дні. Пра закрыццё збору паведаміла жонка палітыка Інна Кулей. Паводле ейных словаў, грошы паступалі не толькі праз асноўную платформу «Зжут.КПЛ», але і праз PayPal, банкаўскі рахунак і прыватныя пераводы. Такім чынам удалося назбіраць усю суму да афіцыйнага закрыцця збору на польскай платформе 31 траўня. Спадарыня Інна падзякавала ўсім, хто дапамог фінансава, распаўсюджваў інфармацыю ў сацыяльных сетках і падтрымліваў сям'ю цёплымі словамі. Яна таксама паабяцала паведамляць пра аднаўленне палітыка. Другі дзень міжнароднага кніжнага кірмашу ў Варшаве. Адной з цэнтральных падзеяў стала сустрэча з Алесем Бяляцкім. На галоўнай сцэне імпрэзы нобелеўскі лаўрэат і праваабаронца расказаў пра свой досвед рэпрэсіяў, сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі і прэзентаваў напісаную пра яго кнігу. Умовы утрымання ў беларускіх турмах, яны цяжкія. Там кожны дзень ты практычна змагаешся за сваё здароўе, часам і проста за сваё жыццё.
На 4,5 гады вырваны з жыцця і замкнёны ў маленькім душным пакоі. А сёння упершыню выступае на стадыёне. Здзіўляецца кантрасту Алесь Бяляцкі, прэзентуючы на галоўнай сцэне міжнароднага кніжнага кірмашу ў Варшаве кнігу, што выйшла, калі сам ён быў за кратамі, і якую цяпер перакладаюць на польскую і англійскую. Развагі, эсэ, успаміны, літаратурныя зацемкі нейкія. Вось з гэтага всего была злеплена гэтая кніжка. Ну і яна атрымалася даволі дынамічнай і даволі цікавай. Таму ўжо не адзін чалавек мне кажа, што яна чытаецца цікава, но мне гэта таксама цікава. Я ніколі не лічыў сябе, што я прафесійны пісьменнік, таму што, на жаль, так жыццё склалася, што я не займаўся літаратурай пастаянна і прафесійна. Бяляцкі зазначыў, ніхто з ягоных паплечнікаў не апусціў рук і не расчараваўся ў праваабарончай дзейнасці, як і ён сам, залучыўшыся ў працу амаль адразу пасля вызвалення ў снежні. Гэтак днямі Бяляцкі сустрэўся з папам Львом XIV. Я вельмі прасіў, каб эта ўвага далей узмацнялася, каб папа маліўся за беларусаў, за беларускі народ, маючы на ўвазе не толькі канкрэтна саму малітву, але і дзеянні Ватыкана ў дачыненні да сітуацыі з правамі чалавека у Беларусі. Мы паслалі такі пэўны сігнал і Ватыкану пра то, што Беларусь чакае іхняй увагі да Беларусі. Міжнародны кніжны кірмаш у Варшаве працягнецца да 31 траўня. У гэты ж дзень адбудуцца сустрэча з Александром Фядутам і аўтограф-сесіяй Віктара Бабарыкі. Марыя Сысоева, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі знойдзеце на старонцы Белсата і ў сацыяльных сетках нашага тэлеканалу. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Вітаўтам Сіўчыкам. У Беларусь мае прыехаць прадстаўнік Францыі. Рэпрэсіі працягваюцца, дык ці час здымаць эканамічныя санкцыі. Пагроза выкарыстання нашай зямлі для агрэсіі, стаўленне да візіту Святланы Ціханаўскай у Кіеў. Гэтае пытанне не толькі закранем разам з госцем студыі Белсат, Зяноном Пазняком. Застаньцеся на абмеркаванне сапраўды важных тэмаў. Студыя Белсат праз імгненне запрашаем. І адразу да першай тэмы. Вайсковы аэрадром Мачулішчы, што пад Менскам, доўгі час заставаўся ў адносным зацішшы і раптам дэманструе анамальную актыўнасць. Апошнія 2 тыдні сюды рэзка панадзіліся палёты вайсковай авіяцыі. Адметна, што адбываецца гэта на фоне заяваў пра небяспеку ўцягвання Беларусі ў вайну супраць Украіны. Паводле звестак Белсату, цягам апошніх 2 тыдняў самалёты сталі часцей з'яўляцца на вайсковым аэрадроме Мачулішчы пад Менскам. Толькі за 2 дні, 27 і 28 траўня, відавочцы налічылі з тузін самалётаў нявызначанага тыпу, якія з паўгадзінным інтэрвалам заходзілі на лётнішча на пасадку. Афіцыйны Менск палётаў авіяцыі ў гэтых ваколіцах не анансаваў, прыкрываючы тое, што адбываецца звычайнымі зборамі да прызыўнікаў. Цяпер пра Мачулішча афіцыйна паведамляюць хіба тое, што на 5-й змяшанай авіябазе прыступілі да палявых збораў 176 вучняў Менскага цэнтру да прызыўнай падрыхтоўкі. Найбліжэйшыя буйныя вучэнні, непарушнае братэрства 2026 і бар'ер 2026 запланаваныя на кастрычнік. Раней у Мачулішчах сапраўды чакалі з'яўлення самалётаў, 2 расійскіх МiG-31К у межах сумесных з расейцамі камандна-штабных манеўраў. Але пазней паведамлялася, што МiG-31 і Ту-95МС былі задзеяны ў ядравых вучэннях, якія завяршыліся 21 траўня. А 26-28 траўня праходзілі камандна-штабныя вучэнні для тылавога забеспячэння войскаў у аперацыі крызіснага рэагавання. Авіяцыі на гэтых практыкаваннях не анансавалі. Тым часам украінскія маніторынгавыя каналы ўстрымліваюцца ад трывожных паведамленняў і не фіксуюць відавочнага збору буйных групаў сухапутных войскаў блізу мяжы. Пры гэтым аналітыкі Амерыканскага інстытуту вывучэння вайны папярэджваюць пра іншую небяспеку. З іхных звестак Масква і Менск могуць рыхтаваць інфармацыйную глебу і апраўданні для аднаўлення ўдараў дронамі па ўкраіне з беларускай тэрыторыі. Афіцыйны Кіеў трымае сітуацыю пад жорсткім кантролем. Як паведаміў спікер дзяржаўнай памежнай службы Украіны Андрэй Дэмчанка, сілы бяспекі і абароны працягваюць маштабнае і комплекснае ўмацаванне паўночнай мяжы з Беларуссю. Уздоўж усёй лініі мяжы вядуцца інжынерныя працы і ўзвядзенне абарончых рубяжоў.
А ў нашай студыі з'явіўся Зянон Пазняк, кіраўнік руху «Вольная Беларусь», кіраўнік парламенцкай апазіцыі БНФ у 90-е гады. Спадару Зяноне, добрый вечар. Добрый вечар. Добрый вечер. Мы чуем апошнія тыдні вельмі часта заявы з Украіны, нейкія аналітычныя каментары, што вось, маўляў, можа рыхтавацца нейкая новая агрэсія расійская з нашай зямлі. На вашу думку, ці сапраўды ёсць прыкметы такога пагрозлівага сцэнара? Таких прыкметаў няма. Я лічу, што тут за вось апошнія, асабліва 3 тыдні, ну так, калі сказаць коротка, адбываецца пэўная стратэгічная аперацыя Масквы. Беларусі. Вот тое, што адбываецца, это псіхоз. Няма ніякай канцэнтрацыі войска. Войска Беларусі 45 тысяч. Яно не дзеяздольнае. Снарады, якія былі у этого войска, аддалі Расіі, няма з чым страляць нават. Яны нават абарону не могуць арганізаваць. Якая там можа быць напад? Вот. Таму гэта ўсё прыдумана. Конечно, есть другая небяспека, что может это выкористать Россия. Ну так Россия и проводит эту политику. И глядите, что отбывается. Складывается такое вражение, что Лукашенко таки адвязанный агрессор, готовы тут применить ядерную бомбу, готовы напасть на всех, и на Литву, на Украину. Бо зусім недавно акурат былі гэтыя расійскія маневры на нашай зямлі. Яны не першы раз былі. В 25-м годзе таксама былі маневры з адпрацоўкай ядернай праграмы па Польшчы. Это, вядома, ніхто не рабіў псіхозу з этого. Это стандартная рутинная з'ява. Але цяпер званок Макрона мы маем менавіта пасля гэтых. Ну, таму што Макрон з'яўляецца такім палітыкам, які любіць пагаварыць з канкрэтнымі асобамі. Вспомніце, як ён гаварыў з Пуціным з гэтым 30-метровым сталом. Вот. Так што это добрая рыса, таму што, безумоўна, трэба спатыкацца і гаварыць, а не ставіць себе ў позу, што ён нелегітымны і знаць яго не хачу. Таму што это ідзе вайна, тут сур'ёзныя справы. Таму это натуральна. Я думаю, што ён захоча прыехаць і высветліць на самай справе, што ёсць. Бо тое, што адбываецца, я паўтараю, это псіхоз. Заляцеў выпадкова дрон на тэрыторыю Літвы, і паветраная трывога, тут ужо ў падвалы пачалі хавацца. Слухайце, што-то падазронае. Чаму так усюды адбываецца? На Украіне. Таму што для Расіі неабходна, каб Лукашенко успрымаўся як вот такі адвязаны палітык, які можа прымяніць атамную бомбу, які хоча на някого напасці, які пагражае. Гэта для Расіі вельмі важна. Ну і, конечно, это адзін з элементаў, каб нейкім чынам зрабіць правакацыю і сутыкнуць Украіну з Беларусі. Это найважнейшая задача Расіі. Яны ўвесь час этим займаюцца. Вот. А для чаго это трэба? Ну, я скажу потым у канцы, для чаго это трэба. Вы гаворыце, што гэта, на вашу думку, можа быць аперацыяй Масквы. Аднак мы чуем заявы ад афіцыйных асобаў Украіны. Вось у прыватнасці кіраўнік, камандзір сілаў беспілотных сістэмаў нашай паўднёвай суседкі Роберт Мадзяр Броўдзі заявіў не так даўно, што першыя 500 цэляў на тэрыторыі Беларусі ўжо ўзялі на аловак, і гэта такое папярэджанне, каб Лукашенко не ўвязваўся ў вайну. Значит, гэта можа сказаць военный чалавек. Палітык такое казаць не можа. Таму што гэта сведчанне аб падрыхтоўкі агрэсіі. Палітыцы такое не гаворыцца. Лукашенко можа падаць у суд. Разумееце, это сур'ёзныя справы. І таму гэта, што беспілотнікамі камандуеце, яны могуць гаварыць, што хочаш. Па-другое, па заканадаўству, якое адлюстравана Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, нават калі ідзе вайна, дакладна вызначаны, якія цэлі могуць быць бамбардаваныя. А калі ўжо ў гэтых 500 там пералічваецца нават дача Лукашэнкі, там НПЗ і гэтак далей, гэта, я паўтараю, это сказаў ваенны, он можа гаварыць, што хочаш. Таму я не адношуся да этого сур'ёзна. Я лічу, што это магчыма, людзі знаходзяцца пад уплывам нейкіх другіх людзей, якія пераследуюць тыя мэты, якія пераследуе Масква.
Бо мяне здзіўляе, што з боку Украіны такая жорсткая пазіцыя, такая вот заява тых вайскоўцаў, ўсё это катэгарычна для украінцаў не патрэбна. Катэгарычна для іх не патрэбна канфлікт з Беларусі. Па-першае, сваей зброі патрыётаў не хапае. Тут жа яны ж не могуць цяпер і Кіеў толкам абараніць. Ёсць прычыны. Потым, што значыць адкрыць паўночны фронт, 1000 кілометраў? Тут жа ж рускія войскі зойдуць. Для Украіны это абсолютно не падходзіць. Трэба праводзіць дастаткова асцярожную палітыку в гэтым сэнсе. І калі пачынаюцца такія заявы, то ў мяне падазрэнне, а што за гэтым стаіць? Што тут такое? Самім украінцам это не патрэбна. Таму адбываецца тое, што я кажу. Старзянон, давайте узгадаем, напрыканцы студзеня вы былі ў гэтай студыі і казалі пра тое, што сітуацыя развіваецца на карысць Расіі. Узгадывалі тады акурат зімовае знішчэнне інфраструктуры украінскай. Як, на вашу думку, сітуацыя выглядае цяпер з улікам вось гэтых заяваў? Вы знаете, не хочется мне замаркоціць украінцаў, але сітуацыя ўвесь час на карысць Расіі. Прэзідэнт Трамп некалі сказаў Зеленскаму, што вы тут гаворыце, у вас козыраў няма. Гэта было на пачатку яго другой кадэнцыі яшчэ. У Украіны няма козыраў. Козыры ў Пуціна. Але Украіна, напрыклад, б'е і знішчае прамысловасць нафтаперапрацоўчую ў Расіі. Ну так. Вось зараз Украіна ўзмацнілася, асабліва з дронамі. Яны сябе паказваюць з добрага боку. Ціснуць на Расію, б'юць па тылах. І адначасна пачынаецца эта істэрыка з Лукашэнкам, што тут вайна, што тут з боку Украіны такія жорсткія пазіцыі, тут Літва ўключаецца, тут Макрон занепакоіўся, звоніць, прыязджае, будзе высвятляць. Таму што для Расіі стратэгічная задача – это не толькі за перыяд вайны, а за перыяд усяго існавання Савецкага Саюза. Тады ў іх это было, тут стаялі тапаля, тут ядерная зброя стаяла. Это была першая краіна, па якой ударыць. Цяпер для расейцаў вельмі важна, па-першае, стварыць з Лукашэнкі такога палітыка, такого чалавека, які небяспечны і які можа ўжыць ядерную зброю. І яны кажуць, што Лукашэнку перадаюць ядерную зброю. Уже 2 гады мы это чуем. Ніякой ядерной зброі ў Беларусі няма, і рускія не дадуць этой зброі. Ёсць арэшнік. Арэшнік без ядерной зброі – это нішто. І тым не менш адбываецца такі псіхоз. Пытанне, рускім это выгодна. Пытанне, чаму расейцы не хочуць ісці на мір, нават калі зараз яны проста ўжо церпяць паражэнне з эканомікай беда. Таму это ўсё взаемазвязана, і я лічу, гэта вельмі небяспечная з'ява, вельмі небяспечная. Бо калі уцянуць, калі зробяць канфлікт, а могуць зрабіць правакацыю. Могуць зрабіць правакацыю з беларускага боку. Расейцы могуць з украінскага боку зрабіць правакацыю. Цяпер да гэтага ідзе. Там ідзе вялікая прапаганда. Я тут зраблю адступленне. У 2006 годзе, у мяне былі звесткі, Пуцін пачаў рыхтавацца да вайны з Украінай, і 10 мільярдаў даляраў было адпушчана на разведку на гібридную вайну ва Ўкраіне. До 2014 года яны практычна знішчылі украінскую армію. Яна была на лопатках. Калі пачаўся канфлікт, не было бензінаў заправіць танкі. Як працавала гэта агентура. Яна ўсё асталася. Яна ўсё асталася, яны там сталі украінскімі патрыётамі, і ўсё, разумееце? Там ёсць легальная агентура, абсалютна. Таму тое, што робіцца, што Украіне патрэбнае, я задаю пытанне, слухайце, украінцы ж разумныя людзі. Што такое? А можа быць, яны адчулі, украінцы, прынамсі інфармацыйна так выглядае, з гэтымі атакамі ў глыб Расіі, у тылы, што Украіна так ці інакш трохі набірае моц у гэтай вайне, і праз гэта адчуваюць большую упэўненасць у сабе, і таму могуць больш цвёрда у іхнім разуменні размаўляць з Лукашэнкам. Значыць, я паўтараю, украінцы павінны былі задумацца над словамі вялікага амерыканскага палітыка Дональда Трампа, які сказаў:
у вас няма козырей. Козыры ў Расіі, козыры ў Пуціна. І не мае значэння, будзе ён цярпець паражэнне, ці што ён можа гэтыя козыры ўжыць. Для гэтага яму трэба стварыць умовы. А умовы трэба стварыць такія, каб зброя ядерная была ўжыта з тэрыторыі Беларусі. Трэба канфлікт. Вот калі будзе канфлікт, ці пакуль што не ствараюць вобраз для Лукашэнкі. І не трэба, каб атамная зброя была ў Беларусі. Яна можа за адну ноч, як кажуць, зайсці, прывесці да арэшніка і гэтак далей. І таму небяспека тут элементарна. Вот што пра козыры ідзе гаворка. Допустим, украінцы настолькі добра ўздымуць сваю тую пілотную ўсю сістэму, што разбамбяць Кремль. Вынікам будзе, ведаеце што? Ядерная зброя. Это элементарная рэч, это ўся палітыка Пуціна так ідзе. Ну то ж трэба бачыць, трэба разумець, чаму ён гэта робіць. І ў яго ёсць апошні козыр. Таму ён не ідзе ні на які мір, ні на якія перамовы. Трамп это разумее. І таму ён з яго і абзывае яго хораша, і ўсё там, і гладзяць яго па шэрсці, ўсё, каб спыніць гэтую барацьбу, каб спыніць, таму што вельмі небяспечная сітуацыя. Ён это разумее, што калі вы Пуціна прыціснеце, разбамбіце Кремль, ён ужыве ядерную зброю. І што будзе? Нічого не будзе. НАТО не пікне. Амерыка не ўключыцца. Это трэба разумець, это вельмі сур'ёзная справа. Вот але пасля гэтых ядравых вучэнняў таксама варта ўзгадаць, што намеснік міністра Ігор Сакрэта казаў акрэдытаваным у Менску дыпламатам замежным, што гэта абарончы характар сумесныя з Расіяй ядравыя вучэнні, гэта аналаг натаўскіх ядравых місіяў, то бок адразу трошачкі залагоджвае сітуацыю. Спачатку памахалі зброя, пасля залагоджваюць, прынамсі перад еўрапейцамі. Ці як это выглядае? Не, на словы не трэба звяртаць увагі. Это ерунда. То, што яны гавораць, сёння адно, заўтра другое. Звяртайце на дзеянне, што адбываецца. Адбываецца стварэнне іміджу ядерного варыята для Лукашэнкі і імкнення ўсягнуць Украіну ў Беларусі ў канфлікт. Калі будзе ўцягнуты ў канфлікт, тады на рускія элементарна заходзяць на тэрыторыю Беларусі з войскамі сваімі. Тады элементарна не рускія кінуць бомбу, а беларусы. Лукашенко кіне. Расейцы хочуць тут спрацаваць чыста, у белых пальчатках. Яны так і в Савецкім Саюзе такая была сама. А Лукашенко дапусціць гэта, на вашу думку? І калі, паколькі няма Лукашенко, я думаю, он разумее. Паколькі ён ніяк не хоча, па-першае, народ не хоча, па-другое, армія не хоча, па-другое, ён разумее, што яму канцы. Так, ён ніяк не хоча улезці ў гэту сітуацыю, таму што ад яго імя это ўсё будзе зроблена. І удар, калі б ён быў бы, я сумняваюся, удару не будзе, но калі ён быў бы, скажем, то будзе па Беларусі. У любом выпадку, нават калі не будзе удара, расейцы остаются, так это же сумасшедший этот Лукашенко. Вы посмотрите на него. Разумееце, што? Ну, это элементарна рэч, трэба знаць рускіх і іхную стратэгію. Як вы мяркуеце, вось сёння стала вядома, сам Лукашенко гэта праанансаваў, што прадстаўнік Францыі, гэта не будзе сам прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон, але ён вышле свайго прадстаўніка ў Менск на наступным тыдні, каб з ім паразмаўляць. Ці тут гэтыя пытанні таксама будуць на парадку дня? Я думаю, пра гэта якраз будуць гаварыць, таму што но я сумняваюся, што французы ведаюць, да ўвогуле еўрапейская палітыка ведае сутнасць, што ж адбываецца на самой справе. Вот. Таму, калі гэты прадстаўнік Францыі будзе дастаткова разумны, і калі ён зможа высветліць некую сітуацыю, то это будзе карысна. Таму што гэта трэба разумець. Я вам скажу, бо сітуацыя ў пэўнай ступені да сённяшні дзень тупіковая, але ёсць магчымасці выйсці з этого тупіка. Але Украіна адна не выйдзе. Трэба, каб была дапамога Еўропы, дапамога Амерыкі непасрэдна зараз. Ну, некалькі варыянтаў ёсць, скажем. Як вот холодная вайна адбывалася, так? Ці, скажем, падрыхтоўка пераварота, скажем. Ну, так рабілі там у Венесуэле, допустим, так? Павінна быць дзеянне, а не проста выказванне заклапочанасці і выказванне пратэсту. Як сёння НАТО выказала пратэст. Ай-яй-яй, як настрашылі Расію. Пратэст выказалі. Вядома, што расійскі дрон трапіў у жылы дом у Румыніі, у краіне НАТО. Спадар Зяноне, наконт амерыканскіх планаў, у тым ліку адносна нашай радзімы яшчэ паразмаўляем. Хацелася б на момант звярнуць увагу на тое, што напярэдадні ў эфіры студыі Белсат сказаў прадстаўнік Белпол Уладзімір Жыгара. Ён распавёў пра тое, што беларускія прадпрыемствы
прадпрыемствы ўсягнутыя ў расійскую вайсковую прамысловасць і адзначыў, што сярод іншага, на жаль, у нас вырабляюць некаторыя кампаненты для комплексу «Орешник». Давайте послухаем, а потом вернемся до обмеркования. Если говорить про тот же самый интеграл, либо микрочипы эти, то разве для кого-то это является удивлением? На самом деле нет. И микрочипы — это только там верхушка айсберга. И Беларусь поставляет огромное количество боеприпасов, и наши украинские партнеры, безусловно, в первую очередь получают всю необходимую информацию по данному поводу. Никого не должно удивлять то, что Беларусь активно помогает армии агрессора в войне против Украины. И вот эти микрочипы — это ужасная ситуация, которая показывает эту вовлеченность. Гаворка пра тое, што ў арэшніках, у тым ліку арэшніку, які быў накіраваны супраць Украіны, нібыта знайшлі кампанент беларускі на прадпрыемстве. Тут у гэтым пытанні спадарожжя важны момант. Ці час адмяняць эканамічныя санкцыі адносна Беларусі, калі гэта можа павялічыць ваенныя магчымасці? Значыць, хай гэты спадар не займаецца прапагандай. Электроніка ў Беларусі даўно развіта, і ўсе гэтыя кампаненты былі 10 гадоў таму. Это давно. Это было питание обмену, питание гандлю. Вот. А не то, что тут специально на их нарешник это працуется. Ничего подобного. Также можно Тайвань обвинуватить, потому что чипы по всем свете выходят. Это несерьезно. Это снова речище вот той политики зробить с Беларуси изгоя, а с Лукашенко вар'ята з атомной бомбой. Справа больш сур'ёзна. Справа ў Расіі, справа ў Пуціне. Глядзіце ў корань, глядзіце, адкуль, кажуць, рогі растуць, а не то, што адбываецца зараз вот этот психоз з прапагандай. Што датычыць арэшніка? Ну, арэшнік, як ракета без ядзерных зарядаў, яна бескарысная. Таму што калі яна выпускае некалькі дзесяткаў ядзерных зарадаў, яны кожны бярэ сваю мэту. И вот тогда, когда такая ракета летит и выпуская 20 бомбов Хиросимы, то, скажем, на Париж и Парижа нема. А как долететь до Парижа орешнику треба 7 минут. 13 тысяч километров в годину. И этот орешник сбить немагчыма. Это треба разуметь. Это яна в руках Путина. Потом ракет у Путина бомбов, зброй значно больше, чем у Америки. В Америке больше самолетов, скажем. Ну, узброение больше России. И говорить об том, что там уже вар'ят зашел, там с розуму уже в холодильнике его поклали, все, слушайте, давайте серьезно до этого относиться, потому что мы бачим, что нашу Беларусь и Украину хочут утягнуть в ядерную войну, в эту мясорубку. И НАТО мы бачим, окремя выражения протеста, як сёння адбылося, они на ничто не здольны. И коли будет ужита ядерная зброя, НАТО не уключится. Не будет ядерной войны. Проглянуть. Это серьезно все. Вибачаюсь, я вже трошки емоційно почав говорити, просто я давно гэта бачу, і з гэтым вар'яцтвам звязаны вось это вот приезд этой Тихановской, это, ну что, слухайте, это ўсё открыто, ну ўсё ж бачаць. Не трэба думкаў разведкі для Украіны. Чалавека скруцілі ў КГБ, далі 15 тысяч, завезлі на мяжу, завезлі туды, гэтак далей. І ўсю агентурную групу туды направілі. Мы ж усіх ведаем. Яны адкрыты, это адкрыты доступ. Это не то, что... Тым больш, што разведка украінская ж таксама працуе. Тым не менш, и зацягивают. И починают дзёй гульню. И, напевно, думаючи, это, видать, Россия им, агентура подказала некоторым, як я наша кадры и там Урхакекон выкрыць. А вы не лічыце, што такі візіт, такія вось публічныя сустрэчы прэзідэнта Украіны са Святланай Ціханаўскай, ну, прынамсі, інфармацыйна аддзяляюць беларусаў ад рэжыму Лукашэнкі, які з'яўляецца хаўруснікам у вайне? Я думаю, гэта вельмі памылковая палітыка з боку Украіны. Вельмі памылковая. Акрамя шкоды ад этой агентуры, якую яны запрасілі, для Украіны і Беларусі не будзе. Прызначылі Шаціліну кіраўніком дэмакратычнай місіі. Ну, возьмите, вот откройте, увижу интернет, все, кто это такая? Ее муж КГБист, ее сына только что посадили за коррупцию. Слушайте, что эта группа вот эта Тихановская не ведает, что это такое? Кого вы ставите? Кто будет контактовать с Украиной?
Таму я вот на это гляджу, и мне просто, не знаю, дзіву даюся. Ну, журналисты есть, ну, журналисты показывают, раскрывайте это все. Не, яны все равно, кажуть, всю эту вот демагогию політичную починають повторять. Да ще і, кажуть, психоз подимать. Не треба нічого робити, тому що політика зовсім другая іде. І це серйозно, тому що в этой боротьбі Україна повинна вистояти і повинна перемогти. Магчимості такі є, тільки одна яна гэта не зробить. Тут таксама паўстае пытанне, калі мы кажам, што Зеленскі і Кіеў вырашылі такім чынам цяпер, як все сказалі, троліць Лукашэнку, што Лукашенко збіраўся прыехаць да Зеленскага, і Зеленскі сказаў, а прыехала Ціхановская. Гэты візіт быў па ініцыятыве Зеленскага, і такім чынам Украіна, кажуць эксперты, кіруецца сваім інтарэсам. З іншага боку, мы маем Расею, якая кіруецца сваім інтарэсам і выкарыстоўвае Лукашэнку. У мяне паўстае ў сувязі з гэтым пытанне, а дзе інтарэс беларусаў? Прабачце, паўтарыце? Дзе інтарэс беларусаў? Інтарэс беларусаў не ўлезці ў вайну. Галоўны, беларускі народ это цудоўна разумее. Спытайце беларусаў, 99%. Ніхто не хоча улезці ў вайну. Людзі разумеюць, беларусы разумныя. І ў войску, нават войск это несчастныя 45 тысяч, з якіх, кажуць, палова войска не дзеяздольныя, таму што яна не мае ні вопыт ваенного, нічога. Ніхто не хоча этого. Вось галоўны інтарэс. І гэты інтарэс супадае з інтарэсам Лукашэнкі. Хаця гэты сваю шкуру хоча выратаваць. А беларусы просто не хочуць улезці ў чужую расійскую мясарубку. Яны інтуітыўна это ўсё разумеюць. Але беларусы таксама не хочуць, каб Лукашенко над імі панаваў. Тут ёсць і гэта таксама канфлікт. Мы ж не можам як народ зракацца ад амбіцыі свабоды. Безумоўна, это галоўнае. Только, разумееце, у барацьбе ёсць прыярытэты. Ёсць парадак дзеянняў. Калі, скажем, 1000 людзей сядзяць у турмах, і ніякіх магчымасцей іх вызваліць не можна. Санкцыі не дзейнічаюць. 5 гадоў санкцыі, чакалі яны на гэтыя санкцыі. Сілы ніякай няма, войска няма, нічога, ўсё. Людзі паміраюць. Што рабіць? Так вот мы прапанавалі, што рабіць. Мы это вольная Беларусь. І не толькі мы памаглі, і людзі, якія звязаны зусім з другімі палітычнымі плынямі. Але мы бачым, што амерыканцы... І зрабілі вот это гуманітарны трэк, так званы. Вот. Дзякуй Богу, удалося выйсці на Амерыку, і Трамп дапамог. Так, але мы маем, што візіт Коула быў апошні 19 сакавіка. 20 сакавіка ён сказаў, што ёсць спадзеў, што амерыканскі бок зможа вызваліць усіх палітвязняў да канца года. Ну і фактычна мы маем, можна сказаць, што паўгода ўжо прайшло, канец траўня. Візіт да канца траўня, нібыта чарговы Коула меўся быць у Менску. Паставілі на паўзу, штосьці адбылося? Пакуль што это невядома. Я думаю, што сітуацыя павінна быць на Блізкім Усходзе вырашана. Але гэта не адкладваецца. Трамп не адступае. А можа быць так, што Лукашенко, магчыма, высунуў нейкія свае патрабаванні, на якія не можа пагадзіцца амерыканскі бок, і таму гэтая паўза? Не, я думаю, што такога не будзе. Лукашенко ухапіўся за Трампа, за Амерыку, як за травінку, як за нітачку. Таму што не думайце, што Лукашенку добра быць пад Пуціним і выконваць яго ўсе пажаданні. Таму это таксама трэба зразумець. Але з боку мы ж разумеем, што такое Лукашенко. Калі трэба знішчыць увесь народ беларускі, он знішчыць, не задумаючыся. Калі выратаваць сваю шкуру, мы разумеем, што это за тып. І таму разумеем яго псіхалогію, як ён тут, так кажуць, варушыцца паміж Пуціним, паміж Амерыкай, паміж Трампам, як шукае всякія выхады. Таму я не думаю, што тут Лукашенко выступіў нейкія свае патрабаванні Трампу. Это смешна было. Адносна інтарэсу беларусаў, мы ведаем, што на мінулым тыдні амерыканскія ўлады, дзяржаўны дэпартамент ЗША звярнуўся з такім нефармальным зваротам да суседзяў нашай краіны, каб яны знялі эканамічныя санкцыі супраць Беларусь-Калію, такім чынам выпусцілі калійную прамысловасць, прадукты калійнай прамысловасці з Беларусі на экспарт у свет. І
На вашу думку, я ведаю, што вы прытрымліваецеся меркавання, што гэта добрая амерыканская ініцыятыва, але ці яна паслужыць беларускаму народу, калі санкцыі сапраўды будуць знятыя, а рэпрэсіі ўнутры краіны, так як мы гэта бачым цяпер, працягнуцца, і гэта ўвесь тэрор супраць нашых людзей будзе існаваць. Я таксама дадам, што вось дэталі, якія сёння распавёў Лукашенко пра размову з Макронам, то акурат падымалася пытанне калію, і гэта было звязана з нармалізацыяй стасункаў Беларусі з ЕС. Ва всякім разе, так сказаў Лукашенко. Значит, для того, каб вырашыць пытанне з рэпрэсіямі і вырашыць пытанне з палітвязнямі, трэба весці гандаль, перамовы. Здымаем санкцыі, даём калій, мы выпускаем палітвязняў. Наступнае патрабаванне, ужо патрабаванне, каб вязняў не выкідывалі за мяжу, а пакідалі, яно ўжо ёсць. Час бальшыню пакінулі, так? Наступнае спыненне рэпрэсій, абмежаванне рэпрэсій, потым інвестыцыі. Амерыка праводзіць паслядоўную палітыку, выгадную Амерыцы і выгадную беларусам. Вельмі важна, каб людзі, якія сядзяць у турмах, каб яны былі выпушчаны. Я думаю, гэта будзе зроблена поўнасцю. Супярэчыць гэтаму еўразвяз. Вот усе праблемы, чаму там з калій немагчыма. А ці не сам Лукашенко гэтаму супярэчыць? Не, это палітыка еўразвяза. Вот. Ну і тады вельмі важна, каб пайшлі інвестыцыі. Таму што, я паўтараю, у 24 годзе Беларусь ужо амаль не існавала. Яна была выбіта з палітычнага кола. І тады это вельмі небяспечная з'ява, таму што пры нейкіх перамовах проста ўжо яе не будуць улічваць як дзяржаву. Это была палітыка, Расія, еўразвяз этаму дапамагаў. І то, што ўключылася Амерыка, зараз Беларусь ёсць палітычным суб'ектам. Для Америки не важно, кто будет президентом, хоть конь. Важно, каб была незалежная Беларусь. Для геополитики американской важно, не повинна тут быть Россия. Это элементарно для Америки, это разумея. Что мы повинны разуметь? То, что они пропановывают, каб гандаль пачаўся калінамі, то значит, они укладаюць свои капиталы. Это значит, будут инвестиции. Там, где американские капиталы, там, где их на инвестиции, там их на интересы. И господину Путину нечего будет сунуть нос. Вы разумеете, наколькі это важно? І напрыканцы яшчэ раз пра магчымы візіт прадстаўніка Макрона хацелася б караценька. Панядзелак, аўторак агучвае Лукашенко такія даты. Як, на вашу думку, наколькі высокі прадстаўнік ад Францыі будзе і чаго можна будзе чакаць ад гэтых перамоваў? Мне цяжка сказаць, это будзе залежаць таго, як дамовяцца зараз прадстаўніком. Не думаю, што это будзе сам Макрон, але, напэўна, это будзе на дастаткова высокім узроўні. Тут яшчэ шмат ёсць такіх падспудных рэчаў, як Москва і Путін. Таму што, Путіну это не патрэбна, разумееце? І цяжка сказаць, якое будзе яго ўмяшанне і як сябе павядзе Лукашенко. Вот. Але я лічу, што надзеі на тое, што ўсё-таки гэтыя перамовы адбудуцца, і Францыя атрымаюць некую інфармацыю дастаткова дакладную, бо я не думаю, што не знаюць усю сітуацыю, якая адбываецца. Як не смешна, але негледзячы на тое, што палітыкі маюць і даклады спецслужбы, ўсё, яны в значнай ступені кіруюцца твіттерам і всякімі, як кажуць, журналісцкімі інтарэсамі. Так ёсць, як не дзіўна. Таму я думаю, што само тое, што Макрон прысылае прадстаўніка, это добра. То, што Францыя ядерная краіна, краіна вялікай Еўропы, і то, што пачынаецца такая перамоўны працэс, это зноў жа узмацняе вагу Беларусі в этой вайне. Бо в этой вайне самое важное не страціць незалежнасць. Бо калі страчана незалежнасць, все. Это самое важное. И калі будзе незалежнасць, у нас ёсць будучыня. А Лукашенко не вечны. Нават калі ён, кажа, хай яшчэ 10 гадоў будзе жыць, ён не вечны. Эта дыктатура ўсё роўна кончыцца. А павінна быць дзяржавай народ. І людзі нармальныя, актыўныя павінны астацца ў Беларусі, а не то, што іх павыкідалі, сотні тысяч выкінулі. Лепшых людзей, лепшых лекараў павыкідалі. Это адбываецца абніжэнне ўзроўню нацыі. Это небяспечная з'ява, это геноцид.
І гэтым кіруе Москва. Яны разбіраюцца. Лукашенко выконвае. Ён гатовы выканаць усё, абы толькі шкуру сваю захаваць. Спадар Заноня, вось у гэтай сітуацыі, калі ёсць геапалітычная завіруха, калі прэзідэнты, лідары краінаў на захадзе, вось там кіраўнік у Крамлі свае нейкія планы маюць адносна нашай краіны. Што рабіць беларусам унутры Беларусі, на вашу думку, цяпер? Падняць галаву публічна, змагацца за свае правы немагчыма, бо чалавек проста будзе адразу рэпрэсаваны. Што рабіць у гэты цяжкі час? Вы знаете, ёсць правілы паводзіны людзей пад акупацыяй. Ёсць правілы паводзіны, калі тэрарысты захапілі закладнікаў. Што трэба рабіць? Калі ёсць сілы, як кажуць, і кулямёты, ўсё, то давайте пастраляем усіх тэрарыстаў, а калі няма, трэба ўступаць у размовы з тэрарыстамі, трэба гандлявацца, іначай яны заб'юць тваіх людзей. У акупацыйнай палітыцы людзі, якія жывуць пад акупацыяй, яны павінны захаваць свае традыцыі, сваю мову, сваю сям'ю, свой дабрабыт. Больш таго, людзі, якія гэта разумеюць, яны павінны ісці ў акупацыйную ўладу. Так, як было пры немцах, беларусы пайшлі, ратавалі Беларусь. Это элементарныя рэчы. Так паводзіць сябе папскі прастол пры саветах, як было. Яны ішлі на контакт з камуністамі, каб ратаваць касцёл. Это элементарныя рэчы. Это з Бібліі яшчэ цягнецца. Таму беларусам трэба хаваць сям'ю, сваю мову, сваю працу, сваю годнасць, ведаць сваю бацькаўшчыну, цікавіцца інфармацыяй, і галавы падымаць не трэба, таму што яе сцякуць. Але трэба захаваць сябе, а потым настане час, усё роўна, настане час, калі вы будзеце, у вас будзе ўсё. Будзе грамадства, будзе ваша маёмасць, будзе толькі зменіцца ўлада. Вот што трэба беларусам. І не трэба слухаць усякіх там правакацый, там, ну от выйшаў з плакатам, там, што ты зрабіў? Выйшаў з плакатаў, сказаў, што Лукашенко дрэн. Цябе пасадзяць на 13 гадоў, як діверсанта. Это папулізм правакацыйны. А ёсць правілы. І беларусы дастаткова разумныя людзі, каб это хутка ўцяміць. Бо гісторыя паказвае. Яны выжылі 200 гадоў пры страшэннай расійскай акупацыі. Мільёны знішчылі. За 30-е гады 1,5 мільёна. Ўсё ў крыві патоплена. І нацыя жыве. І цяпер выжыве. Спадар Заноня, дзякуй вялікі, што сёння знайшлі час, каб завітаць да нас у студыю Белсат. А ў нас у гасцях быў Зянон Пазняк, кіраўнік парламенцкай апазіцыі БНФ у Верховным Савеце падчас здабыцця незалежнасці. Цяпер лідар руху «Вольная Беларусь». Спадарства, яшчэ адна тэма, якую хацелася б закрануць напрыканцы нашага выдання. Сустрэча на 3 хвіліны, у якую трэба было змясціць усё пра пакуты беларусаў. Алесь Бяляцкі распавёў Белсату, як праходзіла ягоная кароткая размова з папам Львом XIV у Ватыкане. Яна прайшла канструктыўна і хутка, таму што гэтая сустрэча адбываецца проста на плошчы Святога Петра. І там выстраивается чарга людзей, якія размаўляюць з папу, штосьці перадаюць яму. Таму пры нашай сустрэчы это хутчэй быў маналог. Гаварыў я, ён слухаў. Таму што мне трэба было ў гэтыя 3 хвіліны выкласці самыя асноўныя думкі, якія я хацеў перадаць. Асноўныя думкі яны былі такія, што сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі кепская, улічваючы тое, што касцёл заўсёды апекуецца і вернікамі, і грамадзянамі, і Беларусі заўсёды была ўдзелена пэўна ўвага, скажам, то я вельмі прасіў, каб эта ўвага далей узмацнялася, каб папа маліўся за беларусаў, за беларускі народ, маючы на ўвазе не толькі канкрэтна саму малітву, але і дзеянні Ватыкана ў дачыненні да сітуацыі з правамі чалавека у Беларусі. Я лічу, што мы паслалі такі пэўны сігнал і Ватыкану пра то, што Беларусь чакае іхняй увагі да Беларусі. Ну а ў сваю чаргу то, што адбылася гэта сустрэча, это гаворыць і пра тое, што Ватыкан мае як бы Беларусь у сваіх, так сказаць, думках і ў сваіх дзеяннях.
А цяпер коротка зірнем, што адбываецца ў беларускіх рэгіёнах. Гэта наша сталая рубрика, якую мы рыхтуем супольна з рэдакцыяй БГ Медыа. Пачнём з пазітыўнай навіны. Напярэдадні лета ў Мазыры нарэшце ўзяліся рэанімаваць адзіны ў горадзе парк атракцыёнаў «Перамога». Мясцовыя жыхары даўно наракалі на заржавелыя яшчэ савецкія каруселі, а некаторыя нават называлі парк зонай адчужэння. Цяпер сітуацыя мае змяніцца. На набыццё новых аб'ектаў вылучылі больш за 1 000 000 рублёў. Для парку закупяць 2 сучасныя маятнікавыя атракцыёны ад беларускага вытворцы. Ужо ў канцы ліпеня тут абяцаюць запусціць лятальную талерку. У жніўні ў парку пачне працаваць буйны атракцыён «Мікс» з яркай LED-падсветкай, якая будзе падымаць ахвочых на вышыню да 9 метраў. Дарэчы, новыя дзіцячыя пляцоўкі і скейт-парк на тэрыторыі ўжо працуюць. У соцсетках мазыране пачалі прасіць дадаць кола агляду, ностальгічныя лодачкі, а таксама новыя лаўкі і кавярні. Беларускі сегмент соцсетак літаральна падарваў пост пра цэны на адзіны ў краіне рачны круіз па Палессі. Цана звычайнай пуцёўкі на цеплаходзе «Белая Русь» дасягае 3000 рублёў для адной асобы. За сямейны адпачынак на дваіх давядзецца выкласці мінімум 6000. Каментатары адразу падлічылі, за такія грошы прасцей танней злятаць нават на Канарскія выспы. Калі самы просты эканом стартуе ад 2500 рублёў, то за квіток класу «Камфорт Делюкс» давядзецца аддаць астранамічныя 6000 рублёў за чалавека. Аддаваць такія шалёныя грошы за кароткі маршрут у 170 кіламетраў па Прыпяці беларусы лічаць нечым за мяжой добра і зла. Тураператары тлумачаць гэтыя лічбы проста і прагматычна. Цэны фармуе расійскі аператар з разлікам на тое, што тур будуць купляць багатыя расейцы. На першым рэйсе сезону з 30 пасажыраў на борце было 28 грамадзянаў Расіі. Спадарства. І на гэтым у нас усё. Дзякуй за ўвагу. Сёння для вас працавалі Анастасія Русецкая і Вітаўт Сіўчык. Зычым спадарству добрых выходных.